Пісьменнікі, краязнаўцы, гісторыкі не толькі Беларусі, але і краін СНД. Міжнародная супольнасць досыць шырокая. Даклады ў фармаце офлайн і онлайн. Сярод тэм, якія абмяркоўваліся, выданне краязнаўчай літаратуры, пошукавая даследчая праца, папулярызацыя краязнаўства. Мэта міжнароднага круглага стола – паказаць значэнне краязнаўства як напрамку, які адыгрывае велізарную ролю сёння ў выхаванні моладзі, у выхаванні пачуццяў павагі і любові да радзімы, адказнасці за яе будучыню і ролю ў непасрэдна літаратурным працэсе. Таму што гэта такі напрамак, які раскрывае, скажем, асабовую і творчую асобу пісьменніка, які раскрывае прадумовы, вытокі тэм, сюжэтаў, мастацкіх вобразаў у творах. У рамках мерапрыемства адбылася прэзентацыя бібліяграфічнага паказальніка Алесь Мікалаевіч Карлюкевіч. Яго стваральнікамі сталі прадстаўнікі Брэсцкай абласной бібліятэкі. Увогуле, як адзначае сам Алесь Карлюкевіч, галоўны рэдактар выдавецкага дома «Звязда», брэсцкія аўтары і краязнаўцы досыць актыўныя. А сам рэгіён унікальны тым, што тут сістэматычна выходзіць свой краязнаўчы часопіс – астрамечаўскі рукапіс. Я могу згадаць не толькі мастацкія кнігі, але згадаць і тыя альбомы, якія мы рабілі пры падтрымцы спецыяльнага фонда прэзідэнта па падтрымцы культуры і мастацтва, у прыватнасці альбом прысвечаны такому вядомаму драўлянаму разьбяру, як Мікалаю Тарасюку. Мы выдалі вельмі шмат мастацкіх краязнаўчых дакументальных кніг, у тым ліку і кнігу Анатолія Гладышчука, прысвечанага роду Нямцевічаў. Это такі быў для нас пачатак, можна сказаць, і кнігі іншых пісьменнікаў. Візітоўкай Анатолія Гладышчука, знакамітага брэсцкага гісторыка і краязнаўцы, па праву лічыцца трохтомнік «Замак Берасцейскі». А зараз у цэнтры ўвагі яго малая радзіма – вёска Чарнякоў. Падзеі яе станаўлення і асобы, звязаныя з гэтай зямлёй. Дарэчы, на старонках выдання і лёс мясцовай Джульетты і аднаго з першых на той час у Расійскай імперыі жанчыны-урача. Свои первые 18 лет я провел в Чернякове. Но даже не подозревал, что у этого Чернякова моего такая огромная и, самое главное, интересная история. Меня это поразило. Я думаю, что не только я могу, и другие могут открыть себе такие клондайки истории, но это действительно было необычно интересно. Такая літаратурная сустрэча, як гэты круглы стол, адлюстроўваюць краязнаўства і гісторыя роднага края той пласт, які вельмі цікавы для шырокага кола чытачоў. Мясціны іх летапіс змяшчае гісторыя і лёс людзей, якім яшчэ толькі належыць быць агучанымі. Евгенія Мороз, Юрий Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».